Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ і я, Ірына Габруковіч. У эфіры навіны «Час мясцовы». Сёння ў выпуску. Прэзентацыі прадукцыі, народныя промыслы і забавы на любы густ. Маладзечанскі раён прыняў удзел у выставе на мемарыяльным комплексе «Курган славы». Выпускнік 10-й гімназіі «Маладзечна» Пётр Бурак заваяваў бронзавы медаль на міжнароднай хімічнай алімпіядзе, якая прайшла ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. З адную думкою аб шчасці Беларусі у купалаўскім мемарыяльным запаведніку «Вязанка» адбылося традыцыйнае свята паэзіі, песні і народных рамёстваў. Прэзентацыі прадукцыі, народныя промыслы і забавы на любы густ. Маладзечанскі раён прыняў удзел у выставе на мемарыяльным комплексе «Курган славы». Прадпрыемствы нашага рэгіёна, прадстаўнікі грамадскіх аб'яднанняў, устаноў адукацыі, творчыя калектывы падрыхтавалі дэгустацыі, інтэрактыўныя і забаўляльныя пляцоўкі. Наведвальнікі мемарыяльнага комплексу «Курган славы» маглі набыць вырабы майстроў народных промыслаў, стаць удзельнікамі віктарын і розыгрышаў, пазнаёміцца з прадукцыяй прадпрыемстваў. Мы привезли декоративный посадочный материал, цветочную продукцию и мед лесной, натуральный. Мед прошлого года и этого года. Проводим дегустацию меда. Вот предлагаем сначала попробовать вместе с чаем из чабреца. Вот, и тогда предлагаем и купить. Ну и также рекламируем нашу продукцию, которую лесхоз наш выпускает. Какой мед больше любят белорусы наши? Цветочный мед. Если рапсовый, вот первый, который мы откачали мед, это рапсовый мед, то так с опаской смотрят, что вот он быстро застывает, этот мед, вот их смущает там, или может не совсем он качественный, хотя я говорю, что это для сердца хорошо, вот рекомендован. И вообще первый мед есть первый мед. Разам з маладзечанцамі ў выставе прынялі ўдзел арганізацыі і грамадскія аб'яднанні Пухавіцкага раёна. Вялікай папулярнасцю карысталіся вырабы майстроў, упрыгожванні, дэкор для дома, аксесуары з прыродных матэрыялаў. А рамеснікі ахвотна дзяліліся сакрэтамі майстэрства. Являюсь членом Народного клуба мастеров и представляю Пуховицкий район. Сюда я привез свои работы из лозы и совсем чуть-чуть бересты. Я там начал заниматься берестой, но там совсем чуть-чуть, но уже есть. Самое популярное, корзинки такие небольшие, они идут на Пасху, с ними можно в рыбы ходить. И сувенирные корзиночки такие маленькие, там грамм по 250. А насколько они долговечные? Вечные. Они вечные. Если их хранить в сухом месте, не мочить, не бросать на улице, они вечны. Не абышлося і без спартыўных забаў. Гасцям выставы прапаноўвалі прыняць удзел у гульнях або памерацца сіламі ў розных відах спорту. Інтэрактыў, розыгрышы, віктарыны. Актывістам грамадскіх арганізацый таксама было што прапанаваць наведвальнікам. Сегодня на Курган славы Молодеческий районный комитет привез много интерактивных игр. Одна из них – это викторина «80 мирных лет», которая у нас посвящена 80-летней годовщине победы советского народа в годы Великой Отечественной войны. Также для детей младшего возраста различные раскраски на тематику именно белорусскую, на патриотическую тематику. Это различные мемориальные комплексы Беларуси, культовое здание Беларуси. И за активное участие мы поощряем людей и дарим им памятные призы от БРСМ. Калектывы устаноў культуры двух раёнаў дапамаглі стварыць атмасферу свята, парадавалі гасцей музыкай і песнямі. Мерапрыемствы на Кургане славы праходзяць усё лета, праз кожныя выхадныя. Пачатак работы ў 11 гадзін. Плануецца, што сезон выстаў завершыцца 23-24 жніўня. Беларуская зборная заваявала медалі 57-й міжнароднай хімічнай алімпіяды. Інтэлектуальны турнір праходзіў на мінулым тыдні ў Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Вынікі падвялі ў нядзелю 13 ліпеня. У склад беларускай зборнай увайшлі 4 вучняў. Прадстаўнікі ліцэя імя Дзяржынскага беларускага дзяржаўнага універсітэта, Магілёўскага дзяржаўнага абласнога ліцэя нумар 1, Мінскай гімназіі нумар 12 і гімназіі нумар 10 горада Маладзечна. Наш горад прадстаўляў выпускнік гімназіі Пётр Бурак. Беларусы вязуць дадому 2 сарэбраныя і 2 бронзавыя медалі. Наш зямляк Пётр Бурак заваяваў бронзу. Усяго ў алімпіядзе прымалі ўдзел каля 1000 школьнікаў з 90 краін. Нагадаем, у маі Пётр Бурак прыняў удзел у міжнароднай Мендзелеўскай алімпіядзе па хіміі ў Бразіліі, дзе заваяваў сярэбраны медаль. У 10-й гімназіі з таленавітым школьнікам працавала настаўніца хіміі Аксана Каляда.
Галоўнае – бяспека і дабрабыт дзяцей. Органы пракуратуры надаюць увагу стану дзіцячых пляцовак. Ацаніць, ці забяспечаны неабходныя ўмовы для непаўналетніх – задача супрацоўнікаў ведомства. Нярэдка зламанае або састарэлае абсталяванне на дзіцячай пляцоўцы можа ўяўляць пагрозы жыццю і здароўю маленькіх беларусаў. Калі выяўляюцца парушэнні, работнікі пракуратуры выносяць прадпісанні адказным асобам з патрабаваннем іх ліквідаваць, а таксама кантралююць, ці праведзены неабходныя работы. С целью предотвращения гибели и травматизма детей прокуратурой Молодечнинского района на систематической основе реализуются надзорные мероприятия, направленные на выявление и устранение фактов нарушения законодательства об охране жизни и здоровья детей на детских площадках и расположенном на них игровом оборудовании. Так, в ходе проверки игровой площадки во дворе дома номер 20А по улице Франциска Скорины в городе Молодечно выявлено, что расположенное на ней игровое оборудование не соответствует требованиям гигиенических нормативов и технических нормативных правовых актов. В нарушение требований законодательства на 3 качелях-балансирах отсутствуют ограничители, позволяющие предотвратить падение детей и избежать получения серьезных травм. Деревянные сиденья качелей имеют признаки трухлявости. На одних из качелей сиденье не закреплено. Качели-балансиры, а также горки для катания имеют ржавчину, на них частично отсутствует декоративное лакокрасочное покрытие. Данные нарушения представляют угрозу жизни и здоровью детей, могут привести к их травмированию и требуют незамедлительного устранения. По результатам проверки прокуратурой Молодечнинского района внесено предписание директору УП «Коммунальник», в котором потребовано устранить выявленные нарушения. По итогам рассмотрения акта надзора выполнены работы по замене и фиксации деревянных сидений на качелях-балансирах. Восстановлено лакокрасочное покрытие оборудования детской площадки. За ненадлежащее исполнение должностных обязанностей виновное должностное лицо привлечено к дисциплинарной ответственности. Расцім патрыётаў. У Мінскай вобласці завяршыўся абласны этап рэспубліканскага агляду конкурсу сярод лепшых ваенна-патрыятычных і лепшых пошукавых аб'яднанняў ва ўстановах адукацыі. У першым і другім завочных турах удзельнічалі 30 калектываў і прадстаўлялі на суд журы свае партфоліа і творчыя прэзентацыі. У фінале падлеткі паказвалі веды па гісторыі Вялікай Айчыннай вайны і дэманстравалі страявую падрыхтоўку. Па выніках усіх мерапрыемстваў пераможцай стала каманда «Алмаз» сярэдняй школы нумар 14 города Молодечно. Не разгубіліся вучні і на рэспубліканскім фінале. Яны атрымалі дыпломы другой ступені ў конкурсах партфоліо і аглядзе страявой падрыхтоўкі. Сталі трэцімі ў конкурсе творчых прэзентацый і перамаглі ў конкурсе эрудытаў 80 год вялікай перамогі. У выніку каманда «Алмаз» заняла першае месца сярод лепшых ваенна-патрыятычных аб'яднанняў Беларусі ў агульным заліку. А ў мерапрыемстве удзельнічалі 126 школьнікаў з розных рэгіёнаў краіны. З адною думкою аб шчасці Беларусі у купалаўскім мемарыяльным запаведніку Вязанка адбылося традыцыйнае свята паэзіі, песні і народных рамёстваў. Пра найбольш яркія моманты свята ў рэпартажы нашага карэспандэнта. Старыя вербы глядзяцца ў ваду, і па тых сцежках, па якіх больш за сотню год таму хадзілі бацькі паэта і перакладчыка Івана Луцевіча, сёння ідуць у Вязанку сотні людзей, каб пакланіцца памяці песняра і пачытаць яго вершы. Малая радзіма вялікага Янкі Купалы зноў стала цэнтрам прыцягнення для аматараў роднага слова і мастацтва, прымаючы свята паэзіі, песні і народных рамёстваў. Сёлета, між іншым, спаўняецца 120 год з пачатку творчай дзейнасці пісьменніка і 100 гадоў з таго часу, як яму першаму ў рэспубліцы прысвоілі званне народнага паэта Беларусі. Усе заходзяць у хатку Купалы, каб бліжэй пазнаёміцца з біяграфіяй выказвальніка народных дум і даведацца пра цікавыя факты з яго жыцця. Кожнае пакаленне будзе асэнсоўваць творчасць песняра праз прызму сённяшняга часу. 1925 год быў такім юбілейным для Янкі Купалы, па-першае. І самая вялікая ўрачыстасць года адбывалася ў тэатры, які мы все ведаем як Купалаўскі, 23 чэрвеня, можна сказаць, таксама на купалле. І Якуб Колас зрабіў яму незвычайны падарунак. Ён напісаў такую алегарычную біяграфію «Ноч, калі папараць цвіце». Вот, вельмі такі цікавы твор, можна яго параўнаць з біяграфіяй Купалы ў Вікіпедыі, напрыклад, вот, пачытаць паралельна і паглядзець, як бачыў свайго сябра Якуб Колас. Па традыцыі ў Вязанцы высадзіўся літаратурны дэсант з сталіцы. На імправізаванай сцэне пад адкрытым небам гучалі вершы, прысвечаныя народнаму паэту у выкананні членаў Саюза пісьменнікаў Беларусі. Святочны канцэрт напоўніў паветра мелодыямі, у якіх чуюцца бессмяротныя радкі Купалы, тым самым ствараючы непаўторную атмасферу яднання слова і музыкі. Безумоўна, колькі б не прыязджалі, але кожны раз па-свойму
успрымаеш вось гэту малую радзіму Янкі Купалы. Нешта новае, новыя пачуцці, новыя ўражанні, новыя сустрэчы. І, безумоўна, сэрца радуецца і натхняецца, нараджаюцца новыя творы, і хочацца яшчэ раз прыязджаць, каб пакланіцца генію нашай зямлі, генію нашай літаратуры. Вось гэты цудоўны гурт «Волошки» і «Радзіна» будуць прадстаўляць купальскае свята. Будзем разам песні спяваць купальскія, карагоды вадзіць, папараць кветку шукаць, нават гадаць і ў гульні гуляць. Госці свята маглі акунуцца ў свет рукатворнай прыгажосці на кірмашы народных рамёстваў, дзе майстры дэманстравалі свае унікальныя вырабы, а аматары чытання з задавальненнем знаёміліся з навінкамі літаратуры. У Вязанцы бываюць людзі ўсіх прафесій і заняткаў, але мемарыяльны купалаўскі запаведнік застаецца асаблівым месцам прыцягнення для людзей мастацтва. Спевакі, мастакі, паэты, пісьменнікі і рэжысёры стараюцца знайсці тут кожны раз нешта сваё, роднае, тое, што адгукнецца ў душы і ў творчасці. Вязанка красива в любое время года. Но когда я был чуть-чуть помоложе, я сюда чаще заходил зимой. Потому что зимой никто не мешает, ты настраиваешься. Может быть, даже вот эта вот лаконичность, минимализм зимний, он дает толчок художнику для фантазии. Потому что когда мало чего-то цветного, он тогда ищет в самом мотиве. Вот. И потом, когда эта природа просыпается, та же самая речка вскрывается, пруд, уже лед сошел, уже другой вид, уже там цветы, сад цветущий, вот этот вот, мотив хороший. Вот. Лето здесь зеленое, и оно, оно перегружено людьми. Осень – это благодатное время, осенних пейзажей у меня очень много, потому что здесь все объединяется. Вот это самое дешевое золото, и оно самое дорогое для души, вот это листва. Шматлікія фотазоны, гульні, забавы і майстар-класы па пляценні вянкоў і кошыкаў. Кожны з наведвальнікаў мог выбраць занятак па душы і забраць з сабой часцінку святочнага настрою. Многія з гасцей прыязджаюць у Вязанку на свята песні і паэзіі з іншых рэгіёнаў. Мы приехали сюда с далекого города Новополоцка. Первый раз побывала я тут, попробовала поплести венок. Мне это занятие очень понравилось. Получилось, конечно, не так красиво, как я хотел, но для меня это очень красиво. Сюда я вплел вот папоротник тут, клевер вот тут, ну и всякие разные цветы. Да помніка песняру удзельнікі свята нясуць жывыя кветкі. А некалі наш сучаснік Віктар Шніп школьнікам прыходзіў сюды, каб паказаць свае новыя вершы Янку Купалу, не гледзячы на тое, што класіка ўжо не было сярод жывых. Гэты кранальны эпізод яскрава дэманструе, наколькі мы ўсе маем патрэбу ў спадчыне Івана Луцевіча, які нарадзіўся на Купале, на гэтай зямлі. Арына Кулікова, Дмітрий Апятёнак, МКТБ. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у Тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.